сумневаў у тым, што восень, асабліва тады, калі сонейка яшчэ грэе, а лісце ўжо афарбавалася ў розныя колеры і апала з дрэваў, гэта цудоўны час года. Пры гэтым няма розніцы, дзе вы ў гэты момант апынецеся. У нашым улюбёным Гомелі альбо ў Празе, як я. Як не дзіўна, паразмаўляць я сёння хацеў бы менавіта пра апалае лісце, а дакладней пра татальную практыку зачысткі і прыбірання яе ў нашых гарадах увосень. Звычка прыбіраць усё апалае лісце ўшчэнт узялася ў нас, канешне ж, пад уплывам разнастайных суботнікаў, якія ў савецкай дзяржаве ўзніклі першапачаткова з-за дзвюх прычын. Першы чыннік, канешне ж, эканамічны. Маладая савецкая дзяржава хацела зэканоміць на разнастайных працах, которые добраахвотна маглі выканаць яе жыхары. Другой прычынай, канешне ж, быў ідэалагічны фактар. Камуністычным кіраўнікам было вельмі важна паказаць, што ўсе людзі гатовыя разам і бескаштоўна працаваць на адбудове новай дзяржавы. Усё гэта ўжо ад самага пачатку прыводзіла да таго, што спецыялістаў да гэтага працэсу прыцягвалі мала, і, ў прынцыпе, гэтая практыка працягваецца і сёння. Наўрад ці вы ў нейкім савецкім раёне Гомеля заўважыце на вялізных суботніках нейкага эколага, які будзе даваць парады аб тым, дзе і што трэба рабіць з дрэвамі, запалым лісцем, з травой. Разам гэтыя прычыны прывялі да таго, што нават да сённяшняга дня мы працягваем рабіць самыя разнастайныя рэчы і справы, якія насамрэч не нясуць ужо былой карысці, а шмат у чым нават шкодзяць. Мы дагэтуль масава фарбуем ніжнюю частку дрэва ў белы колер, хоць гэта даўно ўжо нікому не патрэбна і каштуе шмат грошай. Мы гатовыя выганяць сотні тысячы чалавек у добраахвотна-прымусовым парадку на тое, каб яны рабілі працу, якая насамрэч шмат у чым шкодзіць гораду і прыродзе. Так, размова ў тым ліку і пра тое самае апалае лісце. Бо ў нашых парках, скверах, на разнастайных зялёных зонах яго часта выгрыбаюць проста пад нуль. А гэта вельмі шкодна для зялёных насаджэнняў нашых гарадоў, таму што менавіта апалае лісце ўтварае гэткую падушку, якая дапамагае абараніць карані дрэваў, хмызнякоў, кустарнікаў у той перыяд, калі яшчэ не з'явіўся снег. А калі гэтае апалае лісце згнівае, яно ўтварае разнастайныя карысныя элементы, якія дапамогуць новым раслінам расці і старым умацавацца. Пахарчавацца з гэтага перагною могуць таксама разнастайныя мікраарганізмы, насякомыя, якія, у сваю чаргу, з'яўляюцца вельмі важным элементам харчовага ланцужку, бо імі потым харчуюцца птушкі і разнастайныя іншыя насельнікі нашых гарадоў. Атрымліваецца, што робячы такую невялікую у памерах прыроды справу, мы насамрэч робім нашыя гарады горш. І тут можа паўстаць вельмі лагічнае пытанне. Евгенія, так ты што, супраць таго, каб апалае лісце наогул прыбіралі ў нашых гарадах? Зусім не. Але ў першую чаргу я лічу, што трэба ўжо даўно адмяняць практыку прымусовых суботнікаў. Хаця, канешне, гэта вялізная тэма наконт таго, як наогул ажывіць нашы суботнікі і вярнуць ім былы сэнс. Можа быць, запішу пра гэта відэа трохі пазней. Па-другое, і гэта вельмі важна, трэба уводзіць змены ў разнастайныя правілы прыборкі нашых гарадоў і ўводзіць новыя абмежаванні. Гэта дазволіць не толькі зэканоміць чыюсьці працу увосень, але таксама паспрыяе таму, што нашыя гарады, іх паркі, нашыя газоны стануць лепей. Канешне, можна падумаць, што я распавядаю пра нейкія асаблівыя правілы, якія існуюць у развітых дзяржавах. Куды нам да іх? Але насамрэч падобныя правілы і абмежаванні існуюць ужо і нават у нашай краіне. У Менску каля 5 гадоў таму назад было прынятае абмежаванне, паводле якога цяпер у парках і скверах прыбіраюць лісце толькі прыкладна на шырыні 3 метраў ад сцяжынак пешаходных і ад 5 до 10 метраў ад праезджай часткі. Усё астатняе мусіць заставацца там, дзе яно і упала, і такім чынам кругазварот прыроды не парушаецца. Раз так робяць у Менску, то чаму тады так не робяць у Гомелі? Чаму ў нашым цэнтральным парку кожную восень выграбаюць абсалютова ўсё лісце, пільна прыбіраючы кожны апалы лісток? У свой час я хацеў зрабіць пра гэта маленькі артыкул для экалагічнага сайта, і ў маіх пошуках высветлілася, што магчымай прычынай гэтаму служыць тое, што ў нас радыяцыйна забруджаныя землі. Маўляў, лісце назапашвае ў сабе радыяцыю на працягу года, таму яго трэба збіраць і адмыслова вывозіць на палігоны. Але менавіта тут і пачынаецца самае цікавае. Па-першае, мы вельмі рэгулярна чуем, што ў нас год ад года ўсё новыя і новыя тэрыторыі вызваляюцца ад радыяцыі. Робіцца гэта, канешне, часцей за ўсё на паперы, паводле новых дакументаў, а не на аснове сапраўдных даследаванняў.
Так вось, магчыма, наше заканадаўства ўжо зараз не прымушае у Гомелі прыбіраць усё апалае лісце. У гэтым трэба разбірацца. А наступнае пытаннечка гэта тое, што окей, допустим, у нас паводле нарматываў так трэба рабіць. Магчыма, навукоўцы сапраўды лепей ведаюць, ці назапашвае лісце радыяцыю, ці не, але тады ўсё апалае лісце, которое збіраюць у Гомелі, мусіць адмыслова утылізаваць. Так вось, ці робяць у нас гэта, ці гэта проста ўсё прафанацыя, і правілы, дакументы трэба даўно ўжо перагледзець. Але гэтага пакуль не адбываецца. У горадзе над Сажом на суботніках вялікая колькасць людзей па-ранейшаму збірае ўсё ўшчэнт. Гэта вывозіцца незразумела куды. Працэс прыборкі на суботніках і добраўпарадкавання не заўжды кантралюецца адказнымі эколагамі. Робіцца вельмі шмат працы, якая насамрэч скіраваная хутчэй на паказ, на тое, каб імітаваць клопат аб горадзе і развіцці нашай дзяржавы. Бо часта зачышчаюцца тыя тэрыторыі, которые вельмі добра бачныя пры праездзе на аўтамабілі кіраўніка гарвыканкама па цэнтры горада альбо пры шпацыры па яго цэнтральных парках. Пры гэтым, калі адысці ўсяго на 10-20 метраў, напрыклад, у двары жылых дамоў, то там гэтае апалае лісце часта вельмі доўга не прыбіраюць. Пры дажджах яно размакае, утвараецца страшэнная брудная каша, і ўсё гэта стварае дадатковы дыскамфорт пражывання ў нашым горадзе. Таму маё меркаванне па гэтай тэме адназначнае. Я за тое, каб і ў Гомелі, па прыкладзе Менска і іншых гарадоў, скарэктавалі правілы ўборкі апалага лісця. Не зачышчайце ўсё на нуль. Ну а гэтае відэа я запісаў перш за ўсё таму, што лічу, што ўсё пачынаецца з асветы. Трэба час ад часу задумвацца, чаму ў нашай краіне адбываецца тая альбо іншая з'ява. Наколькі гэта карысна і ці існуюць нейкія альтэрнатыўныя рашэнні. Да таго ж, наколькі мне вядома, няшмат хто з гомельцаў ведаў, напрыклад, пра той самы радыяцыйны аспект прыборкі лісця ў нашым горадзе. А па-другое, магчыма, хтосьці з вас ужо бліжэйшы час прыме ўдзел у нейкіх суботніках альбо возьмецца добраўпарадкоўваць сваю прыватную тэрыторыю на лецішчы ці яшчэ дзе-небудзь. І магчыма, інфармацыя, якую вы пачулі ў гэтым відэа, дапаможа вам не зарабіць памылак. Канешне ж, я чакаю вашых каментароў і не толькі каментароў. Як вы пабачылі на прыкладзе гэтай тэмы, нам шмат у чым яшчэ трэба разбірацца. Таму, калі вы б хацелі дапамагчы ў гэтым працэсе, выходзьце на сувязь. Давайце рабіць наш горад і краіну лепей разам. Да сустрэчы!